Лукашенко прынізіў Пуціна. Нечаканая заява ў расійскай сталіцы. Жорсткі тролінг Крамля. Зеленскі апублікаваў указ, якім дазволіў правядзенне параду ў Маскве. На парадзе ў Маскве вецер з боку Украіны спрабаваў зрабіць з ваеннага злачынцы сапраўднага казака. Дыверсія ў Оршы. Лукашэнкаўскі сцяг сарваны з флагштока. Лукашенко – галоўная сістэма супрацьпаветранай абароны ў Маскве. Колькі каштуе Расіі падтрымка дыктатара? Чыноўнікі спаборнічаюць, у каго большы памер. Добрый дзень. У нас на канале навіны па-беларуску пра Беларусь. Пачынаем. Зеленскі афіцыйна дазволіў Пуціну правесці парад у Маскве. Ва ўкраіне апублікавалі ўказ, паводле якога на час мерапрыемства Красную плошчу нібыта выключаюць са спісу цэляў для ўкраінскага ўзбраення. У дакуменце нават пазначылі дакладныя каардынаты Краснай плошчы і час дзеяння дазволу. З раніцы 9 траўня. Усё это выглядае як тонкі і вельмі жорсткі тролінг Крамля на фоне размоў пра трохдзённае перамір'е, якое раней анансаваў Дональд Трамп. Паводле Кіева перамір'е патрэбнае найперш для вялікага абмену палоннымі па схеме 1000 на 1000, але сама гісторыя з указам ужо выклікала выбух эмоцый у соцсетках. І цяпер галоўнае пытанне, ці сапраўды Масква можа адчуваць сябе ў бяспецы нават у дзень галоўнага прапагандысцкага шоу Пуціна. У Москве это заўважылі і былі вымушаны апраўдавацца вуснамі Пяскова. Да, конечно, нам не нужно ничего дозволения, но наверное, горе тому, кто пытается над Днем Победы подтрунивать, да, и такие глупые шутки делать. Это, наверное, скорее его большая беда. А нам не нужно ничьи разрешения с тем, чтобы гордиться нашим Днем Победы. Але выглядалі гэтыя апраўданні вельмі красамоўна. Парад у Маскве ў гэтым годзе адбыўся ў укарочаным фармаце. На парадзе выступіў Пуцін, які адзначыў, што Расія зараз ваюе супраць усяго вайсковага блоку НАТО. Великий подвиг поколения победителей вдохновляет воинов, выполняющих сегодня задачи специальной военной операции. Они противостоят агрессивной силе, которая вооружается и поддерживается всем блоком НАТО. И несмотря на это, наши герои идут вперед. Дарэчы, вецер падобна ў гэты дзень дзьмуў з боку Украіны, бо ўвесь час спрабаваў зрабіць у Пуціна на галаве казацкі асяледзец. Што праўда, рэдкія кароткія валасы не дазвалялі зрабіць гэта ў поўнай меры. Нарабіў гэты вецер шкоды і ў Беларусі. У Оршы ён сарваў лукашэнкаўскі сцяг з нядаўна ўсталяванага флагштока. Дарэчы, это не першы выпадак. У кастрычніку мінулага года такое ўжо было ў Віцебску. Пасля гэта аршанскія чыноўнікі бераглі свой сцяг і апускалі яго падчас непагадзі, але не ўбераглі. На парадзе ў Маскве асобнай калонай правялі вайскоўцаў з паўночнай Карэі. Менавіта рэжым Кім Чен Іна стаў адзіным у свеце, хто адкрыта адправіў сваіх солдат дапамагаць Расіі ў вайне супраць Украіны. Бойцы Корейской народной армии плечом к плечу с российскими военнослужащими внесли весомый вклад в освобождение Курской области от неонацистских захватчиков, проявив при этом массовый героизм, самоотверженность и отвагу. Кошт гэтай дапамогі аказаўся жахлівым. Паводле звестак, у баях у Курскай вобласці загінулі каля 2300 паўночнакарэйскіх вайскоўцаў. Для такого невялікага кантынгенту это каласальныя страты нават па мерках расійскіх мясных штурмаў. Фактычна Масква ўжо настолькі загразла ў вайне, што вымушана дэманстратыўна выводзіць на Красную плошчу салдат адной з самых закрытых і таталітарных краін планеты. Напярэдадні парада Лукашенко сустрэўся з Пуціным, дзе вырашыў яго падтрымаць, але выдаў рэальны стан спраў. Придет время, когда к нам будут проситься сюда, чтобы приехали и побыть на этой площади. Ну, а сегодня время показало, кто и что. У інтэрнэце заўважылі, што гэтыя словы атрымаліся вельмі красамоўнымі, якія падкрэслілі, наколькі нешматлікім у выніку атрымалася міжнароднае прадстаўніцтва на парадзе.
Што праўда, лукашэнкаўскія прапагандысты захацелі гэта абвергнуць і напісалі, што Лукашенко прысутнічае разам з сусветнымі лідарамі. Але глядзіце самі. Дарэчы, Лукашенко выступіў на парадзе галоўнай сістэмай супрацьпаветранай абароны. Праўда, гэта абарона абыходзіцца вельмі дорага. Як паказвае практыка, амаль пасля кожнага візіту Лукашенко намякае, што саюзную бяспеку трэба тэрмінова падмацаваць новымі крэдытамі і зніжкамі. І, відаць, на гэты раз дыктатар застаўся задаволены. Переживал, что вы укоротили его, и думал, что ну как получится. Я вам скажу, что очень даже хорошо. Что у меня хорошее впечатление. Відаць, штосьці ўдалося яму выцаганіць у Пуціна. У Мінску ж святочныя мерапрыемствы распачаліся яшчэ зранку, пакуль Лукашенко быў у Маскве. По словах корреспондента, на площади было шматлюдно. Сегодня здесь, у подножия обелиска в самом центре Минска, по-особенному торжественно. Несмотря на ранний час, площадь Победы уже наполнена людьми. Але ці так гэта было насамрэч, мяркуючы самі. Дарэчы, пры жывых ветэранах 9 траўня ў Савецкім Саюзе з дня перамогі не рабілі такого культу, як сёння ў Расіі і Беларусі. Тады галоўнымі святамі былі гадавіна кастрычніцкай рэвалюцыі і першамай. А дзень перамогі доўгі час заставаўся хутчэй памятнай датай без бясконцых парадаў і ваеннага пафасу. Сёння ж улада ператварыла гэты дзень у сапраўднае пабедабесие з культам вайны, танкамі на вуліцах і агрэсіўнай прапагандай. Памяць пра трагедыю мільёнаў людзей проста выкарыстоўваюць як палітычны інструмент. Беларускія чыноўнікі, здаецца, выйшлі на новы ўзровень спаборніцтва ў лаяльнасці. Зараз яны мераюцца памерам бутаньерак яблыневага колеру. Рэкорд паставілі кіраўнік Гомельшчыны Іван Крупко і Наталля Качанова. Іх святочныя кветкі ўпрыгожылі адразу 6 чырвона-зялёнымі стужкамі. На гэтым фоне нават у міністра абароны Хрэніна бутаньерка выглядае амаль сціпла. Усяго 2 стужачкі. Па прыкладу Качановай, хутка беларускія чыноўнікі пачнуць спаборнічаць не толькі колькасцю ўзнагарод, але і памерам дзяржаўнай сімволікі на касцюмах. Лукашенко вярнуўся з Расіі без праблемаў, чаго не скажаш пра куранят, якіх не пусцілі праз мяжу днём раней. Машыну з беларускімі нумарамі затрымалі ў Бранскай вобласці, калі яна везла сутачных птушанят без ветэрынарных дакументаў. Высветлілася, што куранят набылі проста на рынку ў расейскім почапе, пасля чаго павезлі праз мяжу. Але расейскі нагляд вырашыў, што такая птушыная кантрабанда не пройдзе. Аўтамабіль развярнулі назад, а на кіроўцу склалі адміністратыўны пратакол. Гісторыя пра непрапушчаных куранят выглядае амаль сімвалічна на фоне бясконцых размоў пра саюзную дзяржаву і братэрства без межу. У Віцебску на 9 траўня разгарэўся вельмі паказальны канфлікт. На святочным мерапрыемстве мясцовыя аматары рускага міра раздавалі георгіевскія стужкі. Слава советскому солдату! Прыхільніца рускага міра Эльвіра Мірсалімова паскардзілася, што мясцовыя чыноўнікі перашкаджалі раздаваць георгіевскія стужкі і нават агрэсіўна рэагавалі на такую акцыю. Ленточки, ребята! С праздником, ленточки, с Днем Победы! Спасибо большое. Почему? Булавки? Ты разбираете, ребята. Молодцы, молодцы. Не, у нас под форму ленточки не подходят. Ну как это ленточка? Чтобы не одну войну воевали? Мы воевали, Женщина. я не спорю, но если Ну у нас что? другой атрибут. Вы хотите, чтобы у нас другая война была? Атрибут я прошу. А что, ну, А это не конечно, мешает я не представляю. георгиевской ленте. Самае цікавае не ў чарговай сварцы вакол сімволікі, а ў тым, што лукашэнкаўскія ўлады, здаецца, і самі да канца не разумеюць, як ставіцца да георгіўскай стужкі. З аднаго боку, Мінск пастаянна гаворыць пра братэрства з Расіяй і агульную памяць пра вайну. А з другого, ужо некалькі гадоў спрабуе асцярожна адсунуць георгіўскую стужку на другі план і замяніць яе сваімі яблыневымі сімваламі. Пасля 2014 года георгіўская стужка для многіх стала ўжо не сімвалам памяці пра другую сусветную, а сімвалам расійскай агрэсіі і вайны супраць Украіны. І беларускія чыноўнікі это выдатна разумеюць, таму сёння ўлада апынулася ў дзіўнай сітуацыі. Адкрыта забараніць стужкі нельга, каб не раздражняць Крэмль, але і поўнасцю падтрымліваць іх
таксама небяспечна. Мы ж з вами развітваемся да заўтра. Наступны выпуск глядзіце разам з маім калегам Александром Пучылам. Усяго вам найлепшага.